Для большасці грамадства, мне здаецца, ўсё ж таки важна, як выжыць. Разве это не является такой своеобразной, не своеобразной, это белорусской национальной идеей? Мы выживаем. Прыйсці да вось той светлай Беларусі будучыні, а не стаять на месте и думать, як нам выжыць за заробак у рэгіёнах там 180 рублёў. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наша сённяшняя госця, актывістка моладзевага блоку, кіраўнічка з адзіночання беларускіх студэнтаў Алана Ебры-Марыям. Добрый дзень, Алана. Вітаю. Алана, маладая дзяўчына. Вот, можа быць, адкажаце нам адразу, а для сучаснай моладзі беларускай ввогуле, якая там жыве марамі патрапіць у буйную IT-кампанію, там зарабляць шмат грошай, ездзіць па свеце і гэтак далей, для іх нейкія такія нацыянальныя ідэі, там нешта вот такое вот, яно ввогуле цікавае, яны пра гэта разважаюць. Я думаю, што увогуле все, хто адносіць себе да нейкай інтэлектуальнай супольнасці, яны разважаюць пра гэта пытанне. Моладзь гэта ўсё ж таки частка грамадства. То есть вот яны прыйшлі где-то на Забіцкую, сели ў барчыку, заказали там сабе это, вот як яны у вас там называются, это коктейли там якія-нибудь. І такія, ну, да, а зараз мы тут паразмаўляем про нацыянальную ідэю. Ну, гэта, я думаю, для большасці, да, не першаснае, таму што ёсць больш базавыя нейкія рэчы, да, калі у дзяржаве ёсць праблемы больш глобальныя, і калі ось па пірамідзе масла умоўна мы на першай ступені яна не рэалізавана, то, конечно, першаснае ўзнікае пытанне не пра тое, што прыйсці і паразмаўляць, што такое нацыянальная ідэя. Для большасці грамадства, мне здаецца, ўсё ж таки важна, як выжыць, асабіста ў рэгіёнах, да, там, дзе заробак проста мізерны, як выжыць, як карміць сваю сям'ю, як, не ведаю, уладкавацца на добрую працу, больш такія бытавыя рэчы. Але ўсё ж таки для грамадства ў цэлым, я думаю, што гэта важна, але ў нас зараз ўсё ж таки нацыянальная ідэя умоўна не складзена, да, яна не мае такого нейкага прапісанага тэрміну, і гэта адчасці праблема. Я думаю, што калі б гэта больш прапагандавалася і грамадствам, і зверху улады, то, магчыма, пра гэта і больш бы гаварылі, і людзі самі усведамлялі, што вось яна ёсць, калі б яна была блізка да іх, да, а калі ее ўвогуле няма ў грамадстве такой вось адной, да, фармулёўкі простай, зразумелай для ўсіх, і якая падыходзіць з большай часткі грамадства, то, аб чым гаварыць? Толькі можна разважаць пра эти эфемерныя паняцці і ўсё. Я да чаго гавару, неяк уже давно, уже год фактично тому, у нас у эфиры разважаў на тему нацыянальнай ідэі Александр Фядута, і яго выснова была такая, адна з выснов была такая, што мы тут уже ўсе старыя, нам хутка на пенсію, не нам уже про нацыянальную ідэю разважаць, вот тым, кому вот 30 нема, вот на іх уся надзея. Вот, так поставил, так вот можно сказать, крыш и на Максиме, и на мне. Вот запросили вас, так давайте вот все ж таки можно на вас спадзявацца, ці не можно. Вот вы нам неяк так сфармулюеце нацыянальную ідэю, я маю на увазе вот и вас конкретно, и моладзь беларускую вось ваших аднагодкаў. Странно спадзявацца толькі на мяне. Я ўсё ж таки не прадстаўляю моладзь, усё грамадства, не ведаю, на жаль ці на радасць. Але ўсё ж таки я думаю, што спадзявацца на моладзь можна, калі будзе створаны сапраўдныя умовы для яе развіцця. Калі ў гэтай же нацыянальнай ідэі будзе закладзена тое, што адзін з накірункаў развіцця, то бок нацыянальная ідэя гэта ж заўсёды пра тое, што пра нейкую місію, пра тое, да чаго імкнецца грамадства, і ўсё ж таки, калі ў гэтую нацыянальную будзе закладзена тое, што моладзь гэта вось арыенцір грамадства, арыенцір дзяржавы, да, нашай нацыі, то в прынцыпе, я думаю, што і калі гэта будзе больш зразумела данесена да людзей, то я думаю, што моладзь будзе
у сябе неяк усведамляць гэта, але праблема ў тым, што народ увогуле не з'яўляецца у нас нейкай суб'ектнасцю, да? І калі сама ўлада, да, верхушка, она не арыентуецца на сваіх людзей, да, умоўна, то складана ўвогуле сказаць, якая нацыянальная ідэя, калі людзі, яны не ўсведамляюць себя беларусамі, да? Яны не разумеюць, што гэта такое, і складана ўвогуле гаварыць пра нацыянальную ідэю нацыі, якая як бы раз'яднаная і не разумее, да чаго ісці, з кім ёй куды ісці, там, з Пашай Свірынцам, ці, там, не ведаю, з Александром Лукашенко ўсё ж такі, ці, там, не ведаю, з нейкім прарасійскім прэзідэнтам, да, ці увогуле прэзідэнт гэта не галоўнае, там, галоўнае парламент, давайце парламенцкую рэспубліку, ці нешта іншае. І, у гэтым праблема, што няма, як бы, не то, што адзінага пасыла, а няма як бы суб'ектнасці ў народу. Таму ж вось, як бы у народа няма магчымасці штосьці вырашаць, фармуляваць, а нацыянальная ідэя гэта заўсёды пра не тое, што навязана зверху, а пра тое, што хочуць людзі. Гэта пра людзей, і яна не павінна быць там прапісана кімсьці зверху, ці не павінна быць там нейкага прымусу, да, выконвайце вось гэта нацыянальная ідэя, ідзіце па гэтаму шляху. Гэта павінна пра жаданне быць людзей, калі людзі як бы на першай ступені пірамідзе Маслоў, як я гаварыла, і калі яны не ведаюць увогуле, як пражыць, да чаго ісці, то і ведаюць, што яны не могуць уплываць на рашэнне, то складана увогуле гаварыць пра нацыянальную ідэю. Слушайте, а разве это не является такой своеобразной, не своеобразной, это белорусской национальной идеей? Мы выживаем. Мы выживаем, причем самым примитивным способом. А Лукашенко, он нам нужен, потому что он человек, который позволяет нам выживать. Он организует бедненький, нищенький, но все-таки порядок. Без него будет хуже. И, в общем, собственно, у белорусов есть национальная идея, она звучит так: «Я выживу». Выживу, наплевав на мораль, наплевав на все эти европейские бредни о гражданских ценностях, о парламенте, о прочей всякой муре. Да, я выживу вот по-нашему выживу, как я это понимаю. Супер укусил. Да, то есть против логики, да, то есть я доверюсь этому Александру Григорьевичу, который с точки зрения какого-нибудь эстонца выглядит очень странно. Я ему доверюсь и буду за ним идти. Почему нет? Выжить национальную идею все ж таки, думаю, для меня, да, такое меркаванне можа існаваць, конечно, але для мяне гэта неправільна, тому что мы заўсёды, як бы, по-моему, у национальную идею все ж таки укладывается тое, что... Вы говорите, они выживают, но с голоду-то никто не умирает. Я думаю, на улицах Беларуси... Чему помираюсь? У нас же вельмі шмат людей за межой бедности, як бы. Я думаю, что... Не, они за межой бедности, но это все-таки не Африка, это не Сьерра-Леоне, люди не умирают от голода. Здесь суровый климат, но люди не замерзают до смерти. То есть, это какие-то тысячные доли процента, может, замерзают. Зимой, да. Зимой. Соответственно, свою задачу выжить они и решают. Таким способом. И, соответственно, все эти рассуждения о том, что хотелось бы здесь, чтобы было как в Эстонии, или как в Финляндии, или как на Фарерских островах, где-нибудь в северных образцово-демократических странах, да и хрена все огнем. Да, нам так удобно выживать и хватит. Просто, як бы, калі народ, да, хоче развиваться, увогуле, не стоять на месцы. Он не хочет развиваться, он хочет выжить. Так трэба як бы іх троху матываваць да гэтага, тому што нацыянальная ідэя гэта ўсё ж таки пра місію, пра нейкае планамернае развіццё. Гэта не пра тое, што мы зараз існуем і мы ні да чаго не ідзем, да, ў будучыню. Мы просто думаем, што так нармальна, мы так і будзем жыць і будзем існаваць, і в прынцыпе нам іншага прэзідэнта не трэба, ці іншых не ведаю, іншай ежы, эканамічнай сітуацыі, выбараў нармальных. Для мяне гэта ўсё ж таки пра планамернае развіццё і пра імкненне здабыць лепшага жыцця нейкімі паступовымі крокамі, да, зменамі, рэформамі, прыйсці да той светлай Беларусі будучыні, а не стаяць на месцы і думаць, як нам выжыць за заробак у рэгіёнах 180 рублёў. Напрыклад, да. Таму я не могу сказаць, што нацыянальная ідэя выжыць гэта правільная нацыянальная ідэя, тому што у нас так складаная як бы сітуацыя, да, ў грамадстве, што людзі раз'еднаныя, не разумеюць, чаго яны хочуць. А калі мы будзем ставіць себе ў такую планку, што і так нармальна,
давайте будем існаваць так, то мы, в принципе, не будем развиваться увогуле. Типа, мы себя запрограммуем, и все, можно уже як бы Так, никуда слушайте, нести. Магчыма, и Беларуси тогда не будзе ў будучыні. Слушайте, вот вы ближайший. говорите, белорусы... Давайте, я тут как бы... Мы пригласили в качестве дьявола, я по-русски говорю, и сатана, Люцифер местный. Вот, значит, как сатана, как вы говорите, они разъединены. Вот, но а зачем мне объединяться, если я могу так по-мелкому кидать, обманывать соседей и за этот счет тоже выживать? Ну, то есть вот объединяться, это ж нужно какие-то там взносы платить, куда-то тратить время. А я буду экономить энергию. Вот я зарабатываю там 180 рублей. Сижу у себя в хрущевочке. Вот. Смотрю телевизор БТ-1. Вот. И мне хватает. Вот еда не очень качественная, да, там, вот, но, а мне нормально. И я не верю, что вы мне что-то новое принесете. Не, гляди, вот про объединение я Вот, просто то есть так вы говорите образно. объединяться, а мне, то есть, грубо говоря, разъединение – это тоже способ выживания. Каждый сам за себя. Если я ухватил и урвал, пришел домой, вот я сейчас как бы живу в белорусском таком настоящем доме, специально в хрущевочку отъехал, вот он меня приглашал к себе, там буржуи живут, это неинтересно. Я в хрущевочке живу, и там она страшно выглядит. Ну, вот, двор чудовищный. Вот, но у всех стальная дверь. Дверь такая, что, не знаю, у меня там ощущение, Пробиться. что... Да-да-да, вот дверь как надо. И это тоже способ выживания. То есть вот доверять Александру Григорьевичу, да? Жить на 180 рублей, учиться жить на 180 рублей, осваивать этот трудный, этот самый, научиться жить на 180 рублей, выживать, ни с кем не объединяться, ну, дальше семьи. Да, там, только жене может доверять, да и то не всегда, там, детям То каким-то. може як би отхватить полову Вот. И смотреть там, где у соседа можно что украсть, там, или на производстве что-нибудь, ну, чтобы никто не это самое не засек. И так выживать. И люди, они вот живут в этом, им нормально. А я вы... расскажу анекдот, які вот доказывае, что об'яднанне не вельмі так пасуе. Раніцы 4 гадзіны раніцы бацька будзіць сына і кажа: вставай, нам трэба ехаць за горад, трэба ж бульбу капаць. Сын расплюшчвае вочы, кажа: якую бульбу капаць, у нас жа дачы няма. Бацька: так што, дачы няма, такі бульба нам не трэба ці што? Вот як ехаць здабываць бульбу з некім аб'яднаўшыся. Але Алан... вот еще как бы вот добавлю к этому всему водку. Да, как бы, а если как бы вот, ну, грусть, тоска белорусская накатила, ты водочки купил, да, там, Можно и саму погнать, самогоночку. Самогоночки, там, да, это даже, кстати, приятно. Водочка, як ты кажаш, это по-буржуйску. Ёсць ну. смачнае, таннае вино, Да. чарнілка, Стар. Купил чернила какие-нибудь там. крыжачок. Крыжачка. Вот Чёрт крыжачка, хлебушка, включил телевизор, там Александр Егорович рассказывает о том, как жить правильно, и мне нормально. А вот вы приходите молодые, да, вы еще, наверное, гады английский знаете, да? У вас еще и у всех специальность хорошая. У вас, может быть, еще это самое, есть возможность устроиться где-нибудь в Польше, да, там, или у Лондоне. На грантах. Или на грантах, да, там, а можете просто нормальную працу устроить. А у меня нет такой возможности. Сюда придут вот эти вот все европейские компании, и я останусь за бортом. Так что пошли вы все к чертовой матери. Так треба створити такі магчимості, каб і у вас була якби умовно. Не будет, я точно знаю, не будет. У меня сын тупой, я тупой. Ну, Мы все тупые, мы ПТУ с трудом закончили, и мы понимаем, что если этот порядок разрушится, мы умрем. Да не помрете, ви що? Ну, ввогуле на раз'єднаний народ легче ўплываць, у гэтым праблема. То бок калі нават Он добровольно мы не говорим про, ну я типа не думаю, что гэта все было як бы з волі народу, гэта все як бы до гэтага прыйшло Александр паступова Григорьевич Лукашенко получил на выборах во втором туре 80%. А в первом туре... 81 на парламентской, это ни в чем не говорит. Не, я имею в виду в 1994 году. Да, когда было первое свободное волеизъявление белорусов, он получил 80%. А в первом туре он получил 48%. А все эти вот, как бы, ваши Шушкевичи, которые там, ну, как вы тоже вот, там, обещали всякое им, да, там, и всякие эти, как их, Кебичи тоже там что-то там обещали, и всякие эти Зеноны, Поздняки тоже какие-то там вот, блесками какими-то свои. Вот. Ён знайшоў просто падыход у той самы пераходны перыяд, як бы, калі людзям умоўна как бы было не то, что все роўна, яны уже не ведалі,
як бы, куды ісці, што рабіць, як выжыць, як вы гаварылі. Ён просто даў ім абяцанні вось самых базавых магчымасцяў і, ну, і добра гэта прапагандаваў, што ён з народам, што ён вось гэта ўсё дасць, типа, як бы забяспечыць вось тую, ну, вось той набор, да, базавы умоўна. І таму людзі на гэта павяліся і так галасавалі. І, в прынцыпе, ну, тут есть яшчэ шмат фактаў, там і расійскі ўплыў, і гэтак далей, і там інфаполе, якое паўплывала, але, ну, просто говорить про то, что раз'яднанае грамадства гэта добра, гэта, ну, мне здаецца, хлусня, тому што заўсёды на той народ, якой не бачыць нейкай сумеснай плыні, да, куды ісці, на яго заўсёды лягчэй паўплываць. Можна лёгка пазбавіць незалежнасці краіну, можна лёгка прапагандаваць нейкую сваю мову, свае культурныя каштоўнасці. Ты приходил Дайнеко, извините, опять перебиваю. Ну, я же Люцифер, мне можно. Значит, Дайнеко говорил, что они в 93 году проводили один из первых опросов, ну, его там какой-то первый аналитический центр в Беларуси. Он говорил, что твердо за белорусскую незалежность выступало процентов, дай бог, 10 или 15. Вот. А всем остальным эта вся незалежность была абыякова. Гарена вся... Вот. Ну, гэта, да, гэта пра тое, што заўсёды нацыянальная ідэя, усе гэты размовы пра самасвядомасць, пра гэта звычайна спрачаюцца, ну, інтэлектуальная верхушка, да, людзі, якія варяцца ў гэтым пузыры, да, ім цікава, і яны хочуць вось да гэтага прыйсці да нейкага тэрміна, абазначыць гэта, ісці вось па гэтаму плану, а звычайным людзям гэта не цікава, таму што, ну, як мы ўжо сказалі, яны знаходзяцца на першай ступені. Извините, вот вы говорите, не цікава, вот. А потом вот 89-й год, этот Балтийский путь. Слышали, да, там, когда балтийские 3 страны выстроились в огромную, да, там участвовало 25% всего населения. Вот ты проезжаешь 180 километров от Минска, а там они такие же нищие были. Ну, совсем без гроша в кармане. Да? А причем, если мы посмотрим на их историю, то эстонцы, латыши и литовцы – это, в общем, традиционная такая настоящая северная нищета. Да? То есть, как бы это вот хуже, чем они, жили очень мало кто. И, тем не менее, нищие литовцы, латыши и белорусы, ой, господи, эстонцы, не дай бог белорусы, да, они все-таки обрадовались своей этой незалежности, они ее приветствовали, они ее тут же начали как-то использовать в своих там целях. А белорусы сказали твердое «нет». А когда они, у них появилась возможность еще и выбрать такого же человека, которым говорил он то же самое, они его и выбрали. Ну, что я могу сказать? Вы все говорите, да, но мы у меня троху ощущение, іншых что мовах развивались. мы с вами в Риге сейчас сидим, и мы рассуждаем про латышей. Там не латыши на улице. Не, на вуліцы не латышы, да, беларусы, і вось гэтая пасіўнасць зараз апатыя, яна ж не просто так прыйшла, і тое, што беларусы забылі сваю гістарычную спадчыну, да гэтага як бы прыклалі свае рукі як бы і расейцы, і не толькі, і наша ўлада паўспрыяла. Эстония вошла в состав Российской империи на 100 лет раньше, чем Беларусь. Да, да. А утюжили их, ну, туда-сюда на тракторе ездили, на 100 лет больше. Ну, менталітэт таксама трэба ўлічваць. Я ж не спрашаюся на гэты конт. Просто пытанне ў тым, што я не думаю, што трэба ставіць крыж на беларусах, гаварыць, што яны вось яны як былі такімі, да, вось у гэты час, да, пасіўнымі, такімі абыякавымі, да, вось млявасць, да, абыякавасць да жыцця, і так і будзе. Просто расце новае пакаленне, новая генерацыя, яна ўсё ж такі больш глядзіць на захад, да, яна больш арыентавана на ўжо трохі іншыя каштоўнасці, яна бачыць, яна ездзіць у Еўропу, і не толькі ў Еўропу, яна бачыць, як жывуць людзі ў розных краінах, яны разумеюць, што гэтай краіне патрэбны рэформы, калі мы застанемся тут, конечно. Калі мы нічога не робім, я думаю, што большая часть інтэлектуальнай як бы моладзі адукаваная, яна просто з'едзе, і ўжо ёсць тэндэнцыі, што як бы з'язджаюць зараз больш за, мне здаецца, 35 тысяч моладзі навучаецца сваю адукацыю, атрымлівае першую за мяжой. І гэта праблема, што з кожным годам гэта лічба павялічваецца, і наша Мінадукацыя гаворыць пра тое, што да нас жа прыязджаюць, ну, іншаземныя студэнты, тыпу баланс як бы вытрымліваецца, а яна не ўлічвае тое, што баланс не ўтрымліваецца, таму што пераязджаюць звычайна тыя ж, ну, як бы туркмены умоўна, бо з большасці кітайцы,
яны потым з'едуць у сваю краіну ці застануцца тут, але яны не заўсёды, ну, я не магу гаварыць пра ўсіх, у мяне ёсць добрыя прыклады, але яны не заўсёды як бы умоўна ввогуле навучаюцца, да, падчас працэса, і іх колькасць з гадамі не расце, то бок яна стабільна такая ж, а колькасць беларусаў, якія з'язджаюць за мяжу, яна павялічваецца. І тут пытанне пра тое, што моладзь наглядзелася ў гэтых рэформ, да, і магчыма старэйшаму пакаленню здаецца, ну, часта, што гэта не патрэбна, што і так нармальна, але ўсё ж таки тут жыць іншаму пакаленню, і грамадства рухаецца уже як бы новай генерацыі, і калі мы не будзем нічога рабіць, то Беларусь не патрэбна, да, магчыма, увогуле на карце, на мапе, да, у будучыні гэтай краіны не будзе. Давайте еще последнее люциферианское это самое. Я уже спрабую тут, як сказал дубовец, зацуглять своего дьябла, но что-то не поддается. Короче, а вот те люди, которые, молодые белорусы, которые получили хорошее образование, ну, в Вильнюсе, в Риге, в Таллине, в Тарту, в Стокгольме, по-моему, они не сильно отличаются от своих батьков, которые сидят у хрущевочки и за большими стальными дверями. Они выживают, они не привозят сюда реформы. Они просто видят, где лучше, уезжают и мгновенно растворяются в более успешном обществе. То есть вот к нам сюда приходили представители диаспор, швейцарской диаспоры, лондонской диаспоры и, по-моему, в Канаде еще было. Диаспора. Диаспора, это кто? Рыгор Растопень? Нет. Вот. А Стопеня пока еще держится. Посмотришь. Старшиня товариства белорусов Великобритании. Великобритания, окей. Вот. И они все говорили, что вот поляки устраивают... Ну, как бы поляк, он как бы продолжает оставаться поляком, даже иногда в третьем-четвертом поколении. Белорус выходит, он как вирус, оглядывается, понимает, что общество успешное, покупает в ближайшем магазине белорусско-английский, там, белорусско-немецкий, белорусско, какой угодно, французский словарь, выучивает его мозг так устроен, он его быстро усваивает, вырабатывает такой же акцент, как у окружающих, и растворяется. Нам старшиня вот лондонской этой самой диаспоры рассказал отличную историю о том, как к ним иногда приходят люди и говорят, что вот батя там или дед помирал, и перед смертью сказал, я же ж белорус. И тут же помирал. То есть, как бы, всю жизнь они думали, что просто какой-то парень... Як анекдот. Это не анекдот. И то есть вот белорусы молодые, они ничем не отличаются от белорусов пожилых. Ну, как бы вот люди, которые голосовали за Лукашенко, то есть они вот выживать самым простым способом. И люди, которые получили европейское образование, уезжают за границу Беларуси и там растворяются, они просто выживают самым простым и легким способом. Поодиночке. Наплевав на вот, как бы, вот эту вот вашу спадщину, там, вот, на твою мову, там, на это Еврорадио, там, на это все. Просто вот ничего не осталось. И в этом смысле мне кажется, что и молодые белорусы, и взрослые белорусы, они одержимы одной единственной национальной идеей. Выжить. Выжить самым простым способом, то есть разъединившись, за стальной дверью, выбросив к чертовой матери всю свою вот эту вот белорусскость. Да, если здесь как бы мы выживаем на русском, выживаем на русском. На польском, на латышском. На исландском, не вопрос, на исландском. 16 этих самых падежей выучу завтра, чтобы выжить. Вот. И это как бы есть главная страсть белорусского общества. Выживание самым простым, самым примитивным способом, без всяких этих ваших объединений, гражданских этих вот... Ну все, хопить. А то зараз переконаешь. Не, я могу Давайте я отказать. заканчиваю это все таким мефистофелевским хохотом. Не, я могу отказать, но... Ну, просто мы ж, калі мы не хочам гэта выпраўляць, то, ў прынцыпе, ну, я згодна, што ёсць частка моладзі, якая, як вы гаворыце, што яна не імкнецца штосьці змяняць, ей нармальна з'ехаць, там, вось, проста уліцца ў гэта, як бы, іншае грамадства, іншыя традыцыі, і будзе нармальна. Але пытанне ў тым, што
як бы мы павінны грамадзянская супольнасць, да, свядомая, яна павінна штосьці з гэтым рабіць, да, і ад фармулявання нацыянальнай ідэі, калі вось тут зараз магчыма, ну я не думаю, што так будзе, але тыпу я зараз фармулюю ідэю, умоўна усе вы пагадзіцеся, і мы такія все, змены там не за гарамі заўтра, такога не будзе, да, просто ад фармулёўкі гэта не будзе, трэба і жаданне знізу, да, людзей самі грамадства, і зверху улады, якая будзе стымуляваць людзей заставацца тут, рабіць такія ўмовы, каб яны хацелі развівацца ў нашай краіне і каб яны не адчувалі вось гэта аднаго, што ім трэба выжыць, да, толькі выжыць. І тады і будзе як бы фармулявацца нацыянальная ідэя адэкватная і так далей. Ну і, конечно, не трэба забываць, вось, пра што я гаварыла, што мы не суб'екты палітыкі, да, наш народ. І гэта як бы выгадна ўладзе, таму што калі ты не суб'ект, да, калі на себя няма арыентацыі, то, ну, в принципе, можно не улічваць твоё меркаванне, а говорить, что вось мы так решили, и люди будут погожаться. Абсолютно согласен. Я смотрю Александра Григорьевича регулярно, каждый день, со слезами на глазах. По-моему, это человек, который вот, ну, как-то брюхом своим чует этот народ, и он реально с ним, с народом... Но он выховал этот народ. Так он и есть народ. Он же не из Марса, он же реальный Шкловский председатель. Он и есть народ. И он разговаривает с народом на их языке. И они друг друга понимают. То есть у них там друг с другом любовь. Это вы тут лишние. Нет, тут пытанне про то, что типа просто колькасць таких людей, якія як бы его разумеюць, да, умоўна сталі з ім нечым адзіным, да, яна павялічылася за яго тэрмін кіравання і як бы, ну... Ну, как повеличить? Ну, 80% было в 94 году. Ну, куда уж повеличиваться-то? Ну... Ужо меней. Не павялічылася. Можна паспрачацца тое, што типа ён кагосьці пераканаў, але тут пытанне пра тое, што ён не вечны, да, і грамадства яно реально развіваецца, і ёсць ініцыятывы, якія пытаюцца на гэта паўплываць. Магчыма, гэта не так глобальна, да, на дадзены момант, але можна просто ну, стымуляваць гэта і працаваць, да, мы все беларусы, якія хочуць змену, яны просто вось грукаюцца аб гэтую сцяну, да, не адзін год, і хтосьці потым просто злуецца і, да, і апускае рукі, застаецца тут ці з'язджае, а хтосьці далей б'ецца, таму што разумее, што як бы калі мы не будзем біцца умоўна, да, калі не будзем фармаваць вось гэтую грамадзянскую супольнасць, разуменне такое, што ад нас шмат што залежыць ад людзей, да, ад іх разумення, куды трэба рухаць гэтую краіну, да, і што трэба быць адказнымі. У беларусаў не хапае вось гэтай адказнасці. Яны баяцца браць адказнасць за свае дзеянні. Они лучше выжывут, если будут не брать отказность. Так, тут пытанне про тое, што да, яны думаюць, што ім будзе лепш, калі яны не будуць браць адказнасць, хтосьці будзе вырашаць. Но на самой справе, калі б яны бралі адказнасць за сваё жыццё і за жыццё асяроддзя, да, была б іншая краіна реальна, і не было б такой пасіўнасці, апатыі ў народзе, таму што, ну, калі ты разумееш, што ты можаш на штосьці ўплываць, калі ты можаш сфармаваць гэтую крытычную масу і ціснуць, да, кіраўніцтва гэтай крытычнай масы, будуць змены, будуць адкатывацца законапраекты, як было з дэкрэтам нумар 3, да, будуць адкатывацца нейкія проста лакальныя рашэнні, будуць прыняты там харты еўрапейскія, да, па кіраванню і іншае. То бок, ну, просто няма запыта ад грамадства, таму што яны ўжо апусцілі рукі, яны не думаюць, што яны могуць штосьці змяніць, і яны просто выжываюць, як вы сказали. Вот. То есть, смотрите, тогда я вот, давайте, тогда наконец-то... Змитер просто не в этой программе. Хорошо, ну, слушай, ты в прошлый раз много говорил. Короче, тогда я вас понял. В общем, то, чем вы занимаетесь, суть вашей активности, вы пытаетесь переучить белорусов жить. То есть белорус, он знает, как жить. Он знает, как жить. Он знает, за кого голосовать. Голосовать за Лукашенко. Там, надо голосовать за Лукашенко. Нужно толстую стальную дверь в хату. Нужно детям дать хорошее образование, и чтобы они забыли свой язык и свалили из этой страны. Белорус все знает. Вы приходите им и говорите: белорус, все правильно. Вот как бы, то, как ты выживаешь, но можно выживать лучше. А для этого можно жить слепее. Да, можно... Да, можно жить. Ну, как бы белорус про это не в курсе. Он знает, что может только выживать. Так вот, вы пытаетесь их переубедить. То есть, ну, грубо говоря, есть якуты, которые ездят на этих самых, на санях там и на оленях. А вы приходите и говорите им: якут, не нужно ездить на санях. Не на оленях, да, там есть этот самый, как его, снегоход. То есть вы пытаетесь белорусов пересадить с естественного для них, натурального
вот этого вот одинокого, угрюмого, белорусского, советского способа, сельского такого способа выживания. Железный конь идет на смену. Ну, гэта не натуральна. Я вас это понял. Всё, я замолкаю. Это, в общем, комсомольцы, они приходят к белорусам. Белорус, хватит ездить на оленях. Все, мы гэта зразумелі. Тут, вот, дарэчы, просто прыгадаю, старшыня Белгазпромбанка Бабарыка нам просто расказаў такую цікавую прыклад, і я з ім згодны. Кажа, вот будуць вакансіі на працу. Стораж, там 200 рублёў, і будзе чарга на гэтую вакансію. Будзе, там, сказаць, чорнарабочы, там, ці рознарабочы, 400 рублёў. І ніхто не будзе ісці, таму што лепей спаць сторажам за 200 рублёў, чым вкалываць рознарабочым за 400. Сатана, говорю, молодец, белорус. Але я крыху пра іншае. Я вот пачатак нашай размовы прыгадаю. Я зразумеў вот так са слоў Аланы, калі мы яшчэ пра нацыдэю гаварылі. А мы пра неё говорим. Вот тыя, хто старыя пні, вот хто ўжо там за 30, і ўсе астатнія, вот гэта частка грамадства, павінна для іх, нацыдэя павінна быць такая, стварыць усе неабходныя умовы для развіцця, для дабрабыту, для навучання і ўсяго астатняга. Моладзі, вот это нацыдэя для пасля 30. А моладзь, калі атрымае вот гэта ўсё напрацаванае нацыдэяй усіх астатніх, яна ўжо больш духоўную, больш такую вось такую прыўкрасную, як німпу анёла, нацыдэю прыдумае. Не, вы так неяк это преподнесли, что вось я эгоистка, да, умовно, я хочу стварыць для себя умовы іншымі руками, и такая, ну, это нормально, когда грамадство просто, ой, дайте мне лепшую краіну. Грамадство спачатку паклапацілася пра тое пакаленне, якое прыйдзе следам за ім, стварыла ўсё умовы, ну, бо зараз у нас такія умовы цяжка, вот выжываем. А калі яны створаць умовы, што нашы дзеці ўжо будуць не выжываць, а жыць, тады ўжо дзеці сфармулююць нармальную нацыянальную ідэю, больш такую, як місія. Не, я думаю, что моладзь, яна не павінна быць дзесьці асобна, да, типа, вось, як бы, старэйшае пакаленне працуйце, да, на лепшую умову для беларусаў. А моладзь там дзесьці пасядзіць, пакуль павучыцца, а потым такая, типа, ох, прыйшлі на добрае, да, на падрыхтаванае. Я думаю, што трэба даваць моладзі проста механізмы і вось гэтыя рычагі, якімі яны могуць таксама ўплываць і на рашэнні, і на удзел у жыцці грамадства, ў розных сферах, там, экалогія, палітыка, эканоміка і так далей. Зараз такога няма, і ў прынцыпе моладзь, яна так як бы варыцца ў сваім нейкім пузыры, да, хтосьці больш высокіх, да, палётаў умоўна, хтосьці больш там пра базавае думае пра сябе. І ўсё ж такі яна моладзь асобна. Яна не можа паўплываць на тое, што зараз адбываецца. Нават тыя ж БРСМщики, да, яны на самой справе, ну, просто для погляду, да, пытаюцца штосьці зрабіць, дні вышыванкі і так далей, схадзіць там у дом да ветэранаў і так далей. Таму я ўсё ж такі пра тое, каб усе людзі ўдзельнічалі ў гэтым працэсе, не толькі старэйшае пакаленне і моладзь. Не две нацыдэі, вот для гэтай часткі там больш старэйшай, а гэта нацыдэя для моладзі. Просто нацыдэя павінна ўключаць тое, што моладзь гэта рэальна як бы будучыня гэтай краіне, гэта рухавік грамадства, і мы павінны як бы уключаць ёй гэты працэс, а не выключаць наадварот і думаць, што вось яна неадукаваная, там жыцця не ведала, да, не жыла, хай там пасядзіць, а мы пакуль тут краіну зробім, а яны потым прыйдуць і будуць самі свае рэформы рабіць. Гэта неправільная палітыка, і так не працуе. Заўсёды першымі, хто шлі як бы і на вуліцы, пытались штосьці прасунуць, былі выкладчыкі, студэнты, студэнткі і іх бацькі. То бок, ну, моладзь, яна пачынала гэты працэс. Яна як бы бачыла нейкую несправядлівасць рэформы, якая ім не падабаецца умоўна, і яны пачыналі пытацца як бы гэта змяніць. Тут уже пытанне нейкімі мірнымі механізмамі, да, ці гэта будзе больш жорсткія нейкія, да, механізмы, але заўсёды як бы моладзь такой, моладзь на перадавой.
і мы не нам не трэба выключаць моладзь з гэтых працэсаў, як вы сказалі, і я лічу, што ўсё ж такі як бы без моладзі умоўна старэйшае пакаленне не зможа пабудаваць тую краіну, як бы у якой будзе жыць усім прыемна, як бы і зручна. Ну добра, вот грамадства ці прадстаўнікі яго лепшыя, ці ўсё грамадства такое, як хадакі да Леніна, прыходзяць да Аланы Гебрэмарян і кажуць, ну мы-то живем тут вот как бы такой ідэі, не ідэі, але вот, ну вот выживаем, вот так у нас, вот, а подкажи-ка нам, вот мы грамадства, а вот ты вот моладзь. Падкажы нам, вот, можа быць, нацыдея, якая вот бачыцца моладзі, і мы тут абмяркуем, прагаласуем, і можа... Ну, вось проста пытанне пра тое, што заўсёды хтосьці думае, што павінен быць адзін чалавек, які вось зараз возьме і за ўсіх парашае. Мы так жывем уже колькі год, і гэта неправільная палітыка. То, што вы говорыце, што прыйдзе да мяне, да, як учора ў аўтобусе, там, хлопчык з Фаніполя, такой, я вас ведаю, там, пачынаеце, поэтому, а як гэта вырашыць, як там усё вось гэта там у Фаніполі парашаць, да, Дмітрыеў пытаецца, да, спрабуе, там пачынаецца там размовы, там, што вось Алана, дапамажы умоўна, да, скажы нам... Дмітрыеў не спраўляецца, да, ён ужо стары пень да, таксама, дарэчы. Скажы мне, як пазбавіцца ад гэтых нязгод, і тут пытанне пра тое, што тут можна выказаць сваё меркаванне, да, пабудаваць нейкі план, да, стратэгію, умоўна, як бачу гэта я, но гэта заўсёды пра дыялог з людзьмі. Ну, то бок я не магу адна вырашыць, якая нацыянальная ідэя павінна быць у беларусаў, таму што гэта... Не вырашаеш, прапаноўваеш. Вот нацыянальная ідэя ад Аланы Гебрэмарян. Я думаю, што нацыянальная ідэя павінна ўлічваць некалькі пунктаў, як мінімум гэта арыентацыя на як бы этнакультурныя каштоўнасці, то бок нельга забываць гістарычную спадчыну, і як я гаварыла, народ не будзе суб'ектам палітыкі, калі ён не будзе памятаць як бы сваіх герояў, да, калі ён не будзе памятаць традыцыі беларускіх, калі ён не будзе шанаваць мову, да, і пытацца яе выкарыстоўваць і разумець, што гэта реально, ну, адметнасць беларуская, да, і частка самасвядомасці. Гэта адзін з пунктаў. Другі гэта арыентацыя на моладзь, таму што, ну, моладзь реально гэта тыя людзі, якія будуць умоўна праз 20, да, можа і раней, калі будзе стварана умовы, рухаць гэтую краіну наперад, і мы як бы павінны разлічваць на тое, якую краіну яны хочуць бачыць, да, пытацца як бы паслухаць ім, імплементаваць нейкія рэформы, узгадвае типа тое, што яны гавораць, і як бы разглядае тыя праекты, што яны прапануюць, то бок уключаць іх у працэсы у розна і чуць іх, таму што зараз моладзь як бы яна не выключана і не пачута. Ну і в прынцыпе трэцяе гэта як пытацца зрабіць нейкі, ну як это сказаць, высокаінтэлектуальны прадукт. Умоўна, вось зараз у нас есть айцішка, да, айці, як бы індустрыя, якая, в прынцыпе, шмат беларусаў трымае вось тут на радзіме, таму што, ну, што яны зарабляюць не менш, там, чым у бліжэйшых нашых краінах-суседках, і у нас айці развіваецца, да, і сама дзяржава пытаецца спрыяць гэтаму, там, робіць розныя там датацыі, да, квоты і гэтак далей, то бок сама дзяржава, да, ўлада падтрымлівае гэта і разумее, што гэта добры накірунак для развіцця краіны. І вось гэта павінна быць не толькі айцішка. То бок стварыць не адзін высокаінтэлектуальны прадукт, якой будзе падтрымліваць нашу эканоміку, да, якой будзе трымаць умоўна не то, што трымаць, а даваць магчымасці беларусам развівацца ў нечым перадавым. То бок старацца зрабіць сусветна вядомыя бренды, сусветна вядомыя тэхналогіі і сказаць, што вось мы беларусы, мы там не нейкая нацыя, якая там жыве ў постсаўку, да, якая яшчэ залежыць там ад Расіі, умоўна, эканамічнай, штосьці яшчэ, а што мы можам у штосьці большае, цікавае, тэхналагічнае, і, ну, і гэта будзе падтрымліваць і бюджэт краіны, у прынцыпе, таму што будуць паступаць грошы, будуць паступаць заказы, замовы, да, на гэтую прадукцыю, і нашых, так сказаць, людзей там з імі будуць супрацоўнічаць больш, там інвестыцыі паступаць, але для гэтага таксама трэба не толькі ўладзе развіваць там IT-тэхналогіі, але ўжо і абіраць іншыя накірункі і паступова як бы укладаць туды грошы і зрабіць нармальнае заканадаўства па інвестыцыям, каб, ну,
замежны бізнес, да, і не толькі бізнес маглі укладаць нармальна грошы, і гэта не было праз вось такія, не ведаю, праз такія прям перашкоды, яны ўсё пытаюцца гэта зрабіць, не могуць гэта зрабіць, тому што нашай уладзе гэта не патрэбна, ці просто, не ведаю, лянота рабіць столькі крокаў, да, для зменаў. Таму, ну, як мінімум, вось гэты 3 пункты, гэта пра моладзь, пра гістарычную спадчыну, этнакультурныя каштоўнасці і пра вось высокатэхналагічны прадукт, да, нейкае развіццё не толькі ў IT-сферах, такой тэхналагічны бум. МММ. Моладзь, мова, мадэрнізацыя. Нічого себе, все, мы пришли. Алана, да, так сказать, вернулись. Да. Не, ну, калі скараціць да нейкага, як лозунга такого французскага, там, свабода, роўнасць, братэрства, вот ваша, так, падыходзіць, это моладзь, мова, мадэрнізацыя? Ну, модернизация, да. Ну, модернизация просто, яна такое супер... Ну, не дрэваапрацоўкі ў стылі Лукашэнкі. Ну, да, гэта супер глобальны, яго можна па-рознаму як бы трактаваць. Таму, ну, допустим, хай будзе так, але ўсё ж таки, як бы, ну, трэба больш дакладнае апісанне гэтага, а не просто 3 літары, да. Але вось для народа, да, для звычайных людзей заўсёды як бы добра, калі ёсць нейкі зразумелы пасыл, да. Калі мы не фармулюем гэта вось на 10 сторонак нейкай стратэгіі моладзевай ці іншай, да, калі там ты читаеш і думаеш, господи, столькі вады, нічога не зразумела, што за мова, апісанне і так далей. А калі вось, ну, не ведаю, як Гарбачоў такой перебудуем краіну, умоўна, да, там, хтосьці там яшчэ скажа, там, нейкі лозунг, як вы сказали, там, МММ, ну, то бок, нейкі... Ну, вы скажыце свой. Нейкі зразумелы, ну, я не магу вось гэта зараз у 3 слова, я вам, так сказаць, нават 3 пункты дала, і я магу сказаць, што ў маём, да, у маёй нацыянальнай ідэі, калі зараз пасядзець, падумаць яшчэ, я магу і не толькі гэтыя 3 пункты правесці, але вось гэты 3 першыя пункты, якія прыйшлі ў галаву, якія, ў прынцыпе, яны павінны быць, да, для таго, каб краіна развівалася, таму што нацыянальная ідэя — гэта ўсё ж пра нейкую місію, да, як я гаварыла пра імкнення да лепшага, каб ўсё ж такі Беларусь, як Зянон гаварыць, была перадусім, і таму... Ну, вось хай будзе так, але вось сказаць адным там лозунгам, там, не ведаю, за камунізм, там, за, да, як сказал, за перабудовы і іншае, ну, складана. Я не магу гэта ўключыць там у некалькі слоў. Свядомая моладзь перадусім. Свядомая моладзь перадусім, ну. Дзякуй вялікі. І, Алана, ад Еўрарадыё і нашага партнёра крамы Сімбальбай такі вось падаруначак з такім каротенькім, шматзначным лозунгам, які, я думаю, будзе пасаваць і ўсё ж такі нашай моладзі. Перадаем яе ад нас, вот, старых пнём на нашай моладзі. Вы не стары. Дзякуй, у меня тут Сімбальбай, ЛСТР. Все як это трэба. Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук, Алана Гебры-Марыам. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.